Ян Кабрыль, урывак з апавядання маці. Маці не спіць. Каля гэтага хутара фронт. Трагічны пачатак вайны прайшоў як нейкі раптоўны віхор, і верхам, і нізам раўлі самалёты, і рваліся бомбы, грукаталі танкі, беглі па збожжы салдаты. Прайшоў гэты віхор і праз душу. Ён нечакана вымеў з хаты абодвух старэйшых сыноў. Сцяпан толькі пазалетась, калі прыйшлі таварышы, вярнуўся з панскага астрога, прычакаўшы нарэшце таго, за што пакутаваў. Уладзік, самы старэйшы гаспадар, змабілізаваны панамі ўлетку 39-го года, толькі ў замаразкі прынёс асміну вошай з нямецкага лагера. І вось пайшлі яе хлопцы зноў, цяпер ужо на ўсход. І не вяртаюцца, як іншыя. Не паспелі ажаніцца. Так хутка праляцеў ён, гэты час іх доўгачаканай волі. Уладзік толькі дрэў навалачыў, каб новую хату рубіць. Сцяпан в сельсавеце сядзеў старшынёю, а Васіль гэты вучыўся 2 зімы ажно ў Наваградку. Так тых няма. Бог святы ведае, што будзе. А гэты апошні не хоча сядзець у хаце, шукае няшчасця. Дачакалася. Нават не скажа, куды і чаго. Яны прыйшлі яшчэ зацямна. Старая не спала ад болі ў нагах, і асцярожны стук у шыбу не разбудзіў яе, а проста спалохаў. Пакуль яна ўзняла з падушкі галаву, пакуль у гэтай сівой проставалосай галаве 100 разоў перавярнулася думка: хто гэта? І нават радасць. А можа, пакуль яна ўстала, пачуўся амаль да шэпту прыглушаны голас: «Хазяін, хазяін, адкрой!» Як вядзецца спрадвеку, яна спачатку прыткнулася лбом да шыбы, паглядзела, потым выйшла ў сенцы і дрыжачымі рукамі выцягнула засаўку і адчыніла дзверы. Стала толькі зусім ясна тое, аб чым яна здагадалася адразу. Гэта яны, байцы. Адзін з іх, а колькі ўсіх было не паспела заўважыць адразу у матава-празрыстым паўзроку да свеця. Адзін падышоў да яе і ўсё яшчэ шэптам сказаў, нібы спытаўся: «Маць, ты нам хлебушка дай, родная. Ты не бойся, мы сразу же уйдем». Из лагеря бежали. Шэры і гладкі тэлеграфны слуп са злавесным гудзеннем праплыў перад яе вачыма, з той самай паперкай, якую рваў яе хлопец. Мільганула думка, трывогай тузануўшы за сэрца, а ён яшчэ не вярнуўся. Белая пляма паперкі махнулася разам са слупам удаль і знікла. Застаўся толькі страшны, няголены твар чалавека з вялікімі вачыма. Засталіся толькі яны. Цяпер ужо добра відаць, 4. «Заходзьце, хлопчыкі, я вам хоць малачка, хоць смагу прагнаць. Лямпу не будзем запальваць», апошняя яна сказала, пераступаючы парог. Уладзімір Корбан, Козёл і муха. Аднойчы між козлом і мухай сіняй размова гэткая ў хляве зайшла. «Заўжды, — сказала муха, — я была і буду, вось клянуся, гераіняй». «А што зрабіла ты? Спытаць дазволь». «І як што? Няўжо не разумееш? Ты гэткага зрабіць ніколі не сумееш. Зірні ўгару, што бачыш?» «Столь».
Дык паспрабуй па ёй над намі прайсціся да гары нагамі. Не ўдасца? То-то ж! Сіняя ўзнялася, ды показала нумар свой. Па столі сапраўды вниз головой прайшлася. Козёл ажно прысеў, мякеча. Вось і на! А я у геройстве ейным сумняваўся. Такая ж спрытная яна. А што, калі я? І тут жа разагнаўся, падскокнуў угару дзівак. Ды грымнуў на падлогу так, што свет яму немілы здаўся. А муха падае: вышэй, вышэй бяры, выкручвай ногі да гары, да століка пытамі дакраніся. Казлу ж не да таго, ён ледзь жывы ўнізе, здаецца, што сканае без пары. Ты ніву лепей у зары, дык можа хто і палічыць за героя, заўважыў збоку вараны. А то бярэшся за пустое. Дурны ты, братце мой, дурны. Запомніць кожнаму не шкодзіць. Герой не той, хто да гары нагамі ходзіць.